Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 29 лістапада. Сёння мы раскажам, калі на Беларусьфільме распачнуцца здымкі новай фантастычнай карціны, паўдзельнічаем у штогадовых гонках на турах у Таіландзе, прапануем варты да прагляду праекты тэлеканала Беларусь-3, звернем увагу на кінапрэм'еры бягучага тыдня і пагаворым пра спектаклі тэатраў лялек, намініраваныя на нацыянальную тэатральную прэмію. У студзені наступнага года на нацыянальнай кінастудыі Беларусьфільм распачнуць здымкі фантастычнай карціны авантуры Франціша Вырвіча паводле рамана Людмілы Рублеўскай. Гэта прыгодніцка-фантасмагарычная трылогія, дзеянне якой адбываецца ў 18 стагоддзі. Па сюжэце беглы вучань мінскага езуіцкага калегіума Франціш Вырвіч і доктар Барталамей Лёднік з Полацка даследуюць падвалы Мінска, Слуцка і Полацка. Ратуюць сельфіда, катаюцца на жалезнай чарапасе, вынайдзенай яшчэ Леанарда да Вінчы, здабываюць дзіда святога Маўрыкія і ваююць за свой гонар і Беларусь. Рэжысёрам карціны выступае Александр Анісімаў. Працягваем узгадваць галоўную музычную падзею гэтага месяца. Героі праграмы «Калыханка» сустрэліся з удзельнікамі міжнароднага дзіцячага конкурса песні «Еўрабачанне». Аб чым яны размаўлялі, што спявалі і з чаго смяяліся у наступным сюжэце. Теплый день, огибая за облаки. Калі яны ўвайшлі, канкурсанты затаілі дыханне. Знаёмыя з нараджэння вядучыя калыханкі і спакойнай ночы маляняты ўпершыню сустрэліся на адной пляцоўцы. І гэтай пляцоўкай стала Мінск-арэна. Витание, хлопчики и девчонки. Это значит здравствуйте, мальчики и девочки. Я сейчас попробую. Привитание, хлопчики и девчонки. Удзельнікі Еўрабачання расказалі пухнатым вядучым пра свае мары, а вось жаданне Фідан Гусейнавай з Азербайджана, мабыць, збылося. Яе павіншавалі з днём нараджэння зоркі любімай перадачы. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Да, я познакомилась с Хрюшей и со всеми остальными. И они очень милые и добрые, мне они очень понравились. Хруши дасталася вельмі адказная роля. Ён павінен быў агучваць балы канкурсантаў. Пасля прызнаўся, яму спадабаліся усе, але перамог наймацнейшы. Я бы радовался за любого победителя, но тот, кто выиграл, это вообще, как говорят, бомба. Але ўсё ж такі кожны з герояў хварэў за сваю краіну. Тёма, Топа, Філя і Хруша нават вырашылі, што з Даніэля Ястрэмскага і Ганны Філіпчук атрымаецца выдатны дуэт. Сёння ў грудні стартуюць паказы шэдэўраў сусветнай рэкламы. Цягам 3 дзён знатакоў якаснага і крэатыўнага відэа чакае падборка найбольш гучных хітоў рэкламнага кіно за год у рускай агучцы. Калекцыя 2018 сабрала ролікі з мноствам прэстыжных міжнародных узнагарод. У ёй ёсць месца і гумару, і лірыцы, філасофіі, экшн, фантастыцы і нават тэмам 18+. Сеансы ладзяцца ў кінатэатры «Космас». У гэтыя выхадныя ў межах праекта «Уікенды з Бергманам» у Мінску пройдуць чарговыя паказы карцін шведскага рэжысёра. Да прагляду прапануюцца стужкі, аб'яднаныя тэмай «Дэманы і блазны» Інгмара Бергмана. Так, заўтра можна паглядзець гістарычную трагікамедыю «Твар». У суботу сюррэалістычны харор «Час ваўка», а ў нядзелю псіхалагічную драму «Запал». Пасля прагляду абмеркаваць фільмы можна з кіназнаўцам і дырэктарам ігравога кіно Мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад» Ігорам Сукманавым. А ў музеі гісторыі беларускага кіно цягам лістапада да 105-годдзя з дня нараджэння англійскай кінаактрысы Вівьен Лі ладзіцца персанальная рэтраспектыва «Жанчына-міф». Заўтра яе завершыць сямейная драма «Трамвай жадання», цалкам знятая ў інтэр'ерах брадвейскай пастаноўкі па матывах п'есы Тэнесі Уільямса 47-го года. Стужка была ганараваная шэрагам прэстыжных узнагарод. Да таго ж, у 2007 годзе Амерыканскі інстытут кінамастацтва уключыў яе ў спіс 100 найвялікшых фільмаў у гісторыі кіно. І яшчэ некалькі навін з кінасвету, а дакладней яшчэ некалькі навінак. Што выходзіць на вялікія экраны ўжо сёння, глядзім у наступным сюжэце. На вялікія экраны выходзіць расійскі фільм жахаў «Праваднік». Каця валодае містычным дарам. Яна бачыць прывідаў. Калі знікае сястра-блізня, дзяўчынка ў адзіночку кідаецца на пошукі.
У паліцыі настойваюць, сястры наогул не існавала, гэта вынік Кацінай хворай фантазіі. Аднак у працэсе пошукаў Каця разумее, што ў горадзе арудуе серыйны маньяк, і сястра адна з ягоных ахвяр. Разом з тым у пракат выходзіць прыгодніцкі фільм «Робін Гуд. Пачатак». Ветэран крыжовых паходаў Робін, яго камандзір Маур па вяртанні ў Англію бачыць, што родная краіна ўвязла ў карупцыі. Разам яны вырашаюць змяніць становішча і запускаюць махавік масавай рэвалюцыі. Па словах рэжысёра Ота Батхёрста, новы Робін Гуд атрымаўся моцна мілітарызаваным анархістам. Фільм даволі няўпэўнена стартаваў у паўночнаамерыканскім кінапракаце. Выданне «Ролінг Стоун» напісала, што Робін Гуд выйшаў якраз своечасова, каб увайсці ў рэйтынг горшых фільмаў года. У Гродзенскай выставачнай зале адкрылася юбілейная выстава Владзіміра Качана «Храналогія арт-эвалюцыі, ствараючая адзін аднаго», прысвечаная 60-годдзю аўтара і 40-годдзю яго творчасці. Мастак па-свойму інтэрпрэтуе вядомыя сюжэты сусветнай міфалогіі, мастацтва і сакральнай гісторыі. У сваёй творчасці ён імкнецца зразумець культурныя коды майстроў еўрапейскага жывапісу розных стагоддзяў, выкарыстоўваючы філасофскія алегорыі. У вазе наведвальнікаў прадстаўлены партрэты Давіда Гарадзенскага, Стэфана Баторы, Александра Гелончыка, Боны Сфорцы, Васіля Быкава і іншых вядомых дзеячаў беларускай культуры. Выстава працуе да 2 снежня. Дабрачынны канцэрт, прысвечаны 10-гадоваму юбілею Гродзенскага дзіцячага хоспіса, пройдзе заўтра ў горадзе над Нёманам. На ім прагучыць цыкл песень «Вянок», напісаны Владзімірам Мулявіным да стагоддзя Максіма Богдановича. Яго прэм'ера адбылася на гастролях песняроў у ЗША. У Беларусі праграма прагучала ў 1991 годзе, у дзень нараджэння паэта, і больш ніколі цалкам не выконвалася. Не захаваўся нават нотны матэрыял цыклу. Аднавіць «Вянок» атрымалася дзякуючы аматарскаму запісу рэпетыцыі, які ў мінулым годзе апрацаваў Нацыянальны акадэмічны народны аркестр Беларусі імя Жановіча. На сцэне канцэртнай залы Гродзенскага цэнтра культуры камерны аркестр заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь «Гродзенская капэла» заўтра прадставіць праграму «Вяртанне шэдэўраў». Публіка пачуе творы Глюка, Мусаргскага, Малера, Рассіні і іншых. Саліраваць у гэты вечар будзе лаўрэат міжнароднага конкурса Марына Гаравая. За дырыжорскім пультам Владзімір Борматаў. Вось ужо 40 гадоў адзін з лепшых галасоў усёй постсавецкай прасторы дорыць гледачам непаўторнае гучанне Белавежскай пушчы. Менавіта ў яго выкананні песня набыла сапраўды сусветную вядомасць. Заўтра, да дня нараджэння заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь, саліста ансамбля «Беларускія песняры» Валерыя Дайнекі, на Беларусь-3 выйдзе праграма «Камертон». Глядзіце выпуск заўтра ў 19:30 на Беларусь-3. Раньше нельзя было писать по слову и по такту, или по полпесни. Значит, ты ходишь на студию, большую, огромную студию, где-то наверху там аппаратная, где тебя записывают. Вот. И ты должен спеть идеально эту песню от начала до конца. Если ты где-то забыл слова, начинаешь сначала. Прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Віктара Бабарыкіна заўтра ў Мінску прадставіць праграму «Класіка сустракае рок». Гэта эксперыментальны праект, які паказвае, наколькі цесна пераплецены розныя музычныя жанры. Акрамя класічных інструментаў, на канцэрце прагучаць электрагітары і перкусія. Публіка пачуе класічныя творы Моцарта, Шапена, Вердзі і сусветна вядомыя мелодыі такіх гуртоў, як «Металліка», «Guns N' Roses» і «Queen». Заўтра з гастролямі ў беларускую сталіцу завітаюць артысты маскоўскага тэатра «Эрмітаж», які працягвае традыцыі авангарднага рускага мастацтва 20-х гадоў мінулага стагоддзя. У праграме пазначаны 4 спектакля. Першы пакажуць пастаноўку па матывах п'есы Жэна Скрыба «Шклянка вады». Некласічную інтэрпрэтацыю літаратурнага шэдэўра Мігеля Сервантеса «Дон Кіхот» можна ўбачыць 1 снежня. У гэты ж дзень артысты прэзентуюць камедыю «Маленькая нядзельная прыгода» паводле твора Валянціна Катаева. А завершацца гастролі прадстаўленнем для дзяцей і дарослых «Лелія Мінька ў школе блазнаў». Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Штогод у Таіландзе праходзяць захапляльныя гонкі на турах. Тайцы захоўваюць гэтую традыцыю ўжо 140 гадоў. Некаторыя прысвячаюць дрэсіроўцы жывёл амаль усё жыццё. Туры і іх
коннікі замерлі ў напрузе, некалькі секунд чакання, і яны зрываюцца з месца. У тайскай правінцыі Чанбуры праходзяць штогадовыя гонкі на турах. Па брудным полі трэба пераадолець 200 метраў. У спаборніцтвах удзельнічаюць больш за 100 рагатых волатаў. Перамагае буйвол па мянушцы Док Рук. Узнагароду ўручаюць 63-гадоваму уладальніку тура. Гэтым жывёлам мужчына прысвяціў амаль паўвека. У юнацтве быў ездаком, а цяпер трэніруе буйвала. Я да гэтага часу удзельнічаю ў гонках таму, што не хачу, каб традыцыя знікла. Калі я сыйду, іншыя таксама сыдуць. Але я спадзяюся, што пасля традыцыю будзе падтрымліваць мой сын. Гонкі на турах праводзяць у Таіландзе ўжо больш за 140 гадоў. Свята прысвечана пачатку збора ураджаю рысу. А спаборніцтвы прыдумалі фермеры ў знак падзякі гэтым моцным жывёлам, якія сотні гадоў дапамагаюць людзям. 15 снежня ў Вялікім тэатры Беларусі пройдзе сольны канцэрт расійскай опернай спявачкі Волькі Перацядзька. Ён стане часткай 9-га мінскага міжнароднага каляднага опернага форуму. Выканаўца выступіць у Мінску ўпершыню. Запатрабаванасць артысткі проста каласальная. Яе графік распісаны на некалькі гадоў наперад. Тэатры ўсяго свету змагаюцца за тое, каб іх гледачы пачулі яе унікальнае каларатурнае сапрана. На канцэрце ў Мінску прагучаць арыі з опер Глінкі, Расіні, Даніцэці і Вердзі. Заўтра да дня нараджэння народнай артысткі Беларусі Галіны Арловай на Беларусь-3 выйдзе праграма «Майстры-куміры». На яе творчым шляху былі ўсяго толькі 2 тэатры. Беларускі драматычны імя Якуба Коласа ў Віцебску і Купалаўскі ў Мінску, у якім больш за паўстагоддзя яна сыграла дзясяткі роляў. Праграму «Майстры-куміры» з удзелам Галіны Арловай глядзіце заўтра ў 22:30 на Беларусь-3. Ды каб же я каму, калі што якое? Ну нікому ж ніколі нічога ніякага. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Рэспублікі Беларусь разгарнуўся выставачны праект Андрэя і Марыны Вярэнічаў «Technologies». Іх творы – гэта своеасаблівы вынік сімбіоза сучасных лічбавых тэхналогій і абстрактнага мастацтва. Мастакоў цікавіць пытанне тэхналагізацыі мастацкага працэсу як у момант непасрэднага стварэння твора, так і ў вызначэнні крыніцы натхнення і матывацыі творчасці ўвогуле. Андрэй прынцыпова працуе ў чорна-белай гаме, а Марына аддае перавагу поліхраміі. Пазнаёміцца з іх работамі можна да 15 снежня. Напрыканцы праграмы звернемся да рэспубліканскага конкурсу тэатральнага мастацтва «Нацыянальная тэатральная прэмія». У секцыі тэатра лялек намініраваныя каля 10 спектакляў. Пра іх агульныя рысы, а таксама тэндэнцыі, што склаліся ў беларускім тэатры лялек за апошнія 2 гады, у нашай наступнай размове. Любовь, здравствуйте. В этом году в финале Национальной театральной премии Беларуси 7 кукольных спектаклей. Мне кажется, что вам, как человеку, погруженному в кукольный мир, всегда спектаклей номинантов будет не хватать. И действительно, в этом году 7 постановок, 5 коллективов и... На самом деле, безумно крепкая программа. Сразу надо отметить, наверное, то, что и театральные критики, и жители столицы уже смогли оценить большинство спектаклей, которые заявлены в конкурс Национальной театральной премии, поскольку у нас уже был Международный фестиваль театров кукол в мае, где было представлено все многообразие, весь спектр, тот, про что вы говорите, что действительно много добротных и ярких работ. Поэтому с этих позиций, конечно, соглашусь, спектаклей хороших много, и это радует в театре кукол. А можно ли на примере спектаклей номинантов обозначить общие тенденции за последние 2 года в театре кукол? Конечно, можно, потому что 5 спектаклей – это уже определенный срез, плюс из разных точек, и региональные наши театры представлены, и самые лучшие режиссеры. Вообще такая тенденция этого года именно в нацпремии, что большинство спектаклей, да практически все спектакли – это режиссеры, созданные режиссерами молодыми. Это Евгений Корняк, Александр Янушкевич, Юрий Диваков и Дмитрий Петров из Санкт-Петербурга, Матео Спьяцци из Италии. Все это молодые, как я уже говорю, молодые и дерзкие, и в этом уже есть определенная тенденция. И, конечно, очень любопытно смотреть, какие они все-таки разные, в этом своя прелесть. Они умеют создавать свой определенный мир, свой язык. И, пожалуй, это вот одна из самых основных тенденций общеевропейского театра – это создание
новых форм, да, нужны новые формы, классическое высказывание, классическая фраза. И мне радостно, что наши белорусские режиссеры, их не так много. Также очень удивительно, что для некоторых режиссеров литература является только таким пусковым моментом, отправной точкой для создания своего уникального языка. Ну, в частности, Евгений Корняк, он всегда только отталкивается от литературы, от неких сюжетов. Ну, в данной ситуации «Сестры Грая» — это мифы, да, такой микс из мифов, которые он облекает в очень необычную форму. То же самое можно сказать про «Пансион Бельведер», что объединяет эти спектакли исключительно только то, что они без слов. Вот каждый, мне кажется, будет смотреть со своей колокольни, да, вот на готовый продукт. И, конечно, мы будем учитывать то, как зал реагирует на то, что показывается на сцене. А кто в этом году будет определять лучшие кукольные постановки? В списке жюри было очень важно, чтобы люди действительно ходили в театр кукол, а не в первый раз, не впервые пришли, и вот будьте добры, пожалуйста, оцените. Да, я уверена, что подобран достойный список, да, и там будут и практики театра, и теоретики, театроведы, люди, которые действительно ездят на все премьеры, отсматривают, люди, которые умеют анализировать. А будет ли жюри учитывать мнение зрителей, выбирая лучших? Разумеется, спектакль делается для аудитории. Спектакль всегда, любой спектакль, вообще театр рассказывает про человека и для человека, то есть с этих позиций. Ну, я думаю, что, разумеется, немаловажно будет реакция зала. Любовь, спасибо и, конечно же, желаем удачи спектаклям номинантам. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.